Гомельскому областному радио 80 год. Говорите Гомель. В эфире программа Гомельскому областному радио 80. Перед микрофоном я автор и ведущий Михаил Болцев. Сегодня я хочу познакомить вас с выдатной радиожурналисткой Евгенией Александровной Гавриловой. Гость сказал познакомить и спохопился, бо это не совсем так ладно. Наши радиослухачи сталого ўзросту з ёй знаёмы давно, з 40-х гадоў мінулага стагоддзя, але аб усім па парадку. Нарадзілася Евгения ў горадзе Злынка на Браншчыне. Хутка сям'я пераехала ў Гомель, дзе і расла і вучылася дзяўчына. А калі ёй уручалі атэстат сталасці ў 19-й гомельскай школе, на заходніх рубяжах нашай краіны ўжо смяротным полымем шугала вайна. Сям'я Гавриловых эвакуіравалася ў Воронежскую вобласць. Там Евгения скончыла педагагічныя курсы, працавала настаўніцай. У вызвалены Гомель вярнуліся позняй восенню 43-го. Ад убачанага сціскалася сэрца, горкі камяк душыў горла. Шкелеты дамоў, друз, замораныя нестачамі і выпрабаванням гамельчане, усё гэта запала ў душу дзяўчыны. Адразу ж пачаліся ўзнаўленчыя работы. У 1944 годзе зноў пачало працаваць Гомельскае абласное радыё. Евгения актыўна супрацоўнічае тут, а крыху пазней яе залічваюць у штат на пасаду дыктара, дзе раней працавала гераіня нашай папярэдняй перадачы Наталья Серафімовская. Малады, прыгожы голас Гавриловай упэўнена загучаў у эфіры, успрымаўся слухачамі, захапляў іх. Евгения не толькі чытала тэксты перад мікрафонам, яна збірала матэрыялы для перадач. Гэту стараннасць заўважыў кіраўнік радыёкамітэта Сергей Павлович Купцоў і прызначыў яе з адказным рэдактарам навін. На гэтай пасадзе усебакова раскрылася майстэрства Евгении Александровны як рэпарцёра. Дзе толькі не пабывала няўрымслівая жанчына з апаратам за плячыма. Ёй аднолькава цікава і змястоўна удавалася расказваць пра калектывы прамысловасці сельскай гаспадаркі, будаўніцтва і транспарта, аховы здароўя і культуры. Асабліва яна любіла дзяцей і пэўны час вяла на радыё дзіцячыя перадачы. Адначасова з працай вучылася і закончыла Гомельскі педагагічны інстытут імя Чкалава. Бязмежная адданасць справе, настойлівасць, апантанасць, я сказаў бы нейкая асаблівая влюблёнасць. Усё гэта было ёй так характэрна. Яе ведала вся Гомельшчына, а таксама многія слухачы Беларусі, бо Евгения Александровна была актыўным пазаштатным карэспандэнтам рэспубліканскага радыё. Мне крыху давялося працаваць разам з Гавриловай у аддзеле інфармацыі, і я бачыў яе працавітасць, уменне і тактоўнасць у рабоце з пачынаючымі калегамі. Аўтарытэт яе быў высокі. За спиной маладыя супрацоўнікі называлі яе не інакш, як бабуля Женя. Гаврилова ведала аб гэтым і не крыўдавала, бо ў такіх словах толькі словы вялікай павагі да яе. Каля 40 гадоў адпрацавала Евгения Александровна на нашым радыё. Пагадзіцеся, не кожнаму такое пад сілу. Нават будучы на пенсіі, яна часта прыходзіла ў калектыў, звярталася да мяне з адзінай просьбай: дайце рэпарцёр, тэму добрую знайшла, рэпартаж зраблю. І рабіла, і прапаноўвала ў інфармацыйныя выпускі, бо радыё для яе было другім домам, дзе заўжды чакала справа, сябры, вечныя клопаты, нечым незадаволенасць і маленькія радасці ад зробленага дзеля людзей. 10 гадоў мінула, як няма з намі Евгении Александровны Гавриловай. Засталіся дзеці, внукі, засталіся шматлікія граматы, у тым ліку і тагачасная вышэйшая ўзнагарода рэспублікі, ганаровая грамата Верховнага Савета БССР. Вось разглядаю здымкі розных гадоў, якія прынесла дачка Гавриловай Святлана Барысаўна. З іх у розны час і ў розных абставінах глядзіць на свет улюблённым поглядам у жыццё жанчына, якая пакінула добры след на зямлі.
А хіба можна жадаць лепшага лёсу? Вось і заканчваецца, сябры, наша перадача. Як заўсёды, чакаем вашых водгукаў, пажаданняў, парад. Пішыце на адрас 246 050, Гомель, Пушкіна 8, абласное радыё. Або тэлефануйце 77 61 16. Я ж, Михаил Болсон, на гэтым развітваюся з вами. Усяго найлепшага, шаноўныя. Да новых сустрэч у эфіры. Гомельскому областному радио 80 год.